С кветками супраць дубінак. З такім сімвалам асацыююцца шматмесячныя пратэсты ў Беларусі супраць фальсіфікацыяў ды гвалту. Аднак мала хто з пратэстоўцаў ведае, што набываючы букет кветак яны аддаюць і львіную долю сваіх грошай дзялкам, звязаным з высокапастаўленымі былымі сілавікамі. Наше супольное расследование з интернет-выданнем навіны.by выявило схему, при дапамозе якіх структуры, звязаныя з атачэннем і сям'ёй Александра Лукашэнкі, падмялі пад сябе кветкавы бізнес у Расіі і Беларусі і ўводзяць дзесяткі мільёнаў долараў з бюджэтаў абедзвюх краін. Вы глядзіце перадачу «Давайте разбираться». З вами Вольга Ратмірова і сёння у нашым выданні. Новы беларускі эканамічны цуд. У меня ўзнікла пытанне, як можа існаваць такі бізнес, калі ты траціш больш грошай на пакупку кветак, чым зарабляеш на іх збыце. Я тады падумаў, тут штосьці неладнае. Як беларусы захапілі найбуйнейшы ў свеце экспартны рынок кветак. Не ўсё золата, што блішчыць. По нашей оценке, государство на таможенной почте, где-то на НДС, 17 миллиардов рублей теряет ежегодно. Вот из этого НДС миллиардов 6-7 ваших. Кому это все в карман идет? Там 2-3 человека. Якімі стратамі абыходзіцца Беларусі кветкавы бум і каму дастаюцца прыбыткі? Новы беларускі эканамічны цуд. За апошнія 6 гадоў Беларусь забрала больш за палову расійскага рынку імпартных кветак, нарасціўшы экспарт у 200 разоў. З кожных 3 кветак, якія завозяцца ў Расію, 2 беларускія. Гэта пры тым, што ў 2013 годзе наша краіна увогуле не фігуравала на суседнім рынку кветак. Як жа нам удалося абагнаць сусветных лідараў у гэтай галіне – Эквадор і Калумбію? Адмыслоўцы адзначаюць, уласная вытворчасць у Беларусі сапраўды ёсць, прычым неблагая. Але яе няшмат. На сегодняшний день у нас 4 крупных производителя розы. Это Ждановичи, это тепличный комбинат, это Дорорс и это 3 государственные компании. И 4-й частный – это Дона Роза. Наша белорусская роза, которая выращивается в Беларуси, не хватает для внутреннего объема. Наш субяседнік падкрэсліва, што беларуская ружа не экспартуецца, бо і дома яна дэфіцытны тавар. Бывает, я сажусь с утра, сам лично, у нас заканчивается красная роза. То есть мы в какой-то день можем, допустим, снять с сайта красную розу, потому что ее нет возможности приобрести на сегодня. У сярэдзіне 2015-го Расія ўвяла санкцыі на ўвоз кветак з Галандыі, а потым і з Турцыі, што па часе супала з тым, як Беларусь пачала імкліва нарошчваць іх імпорт. В Беларусь все цветы попадают, большинство цветов попадает из Голландии, Нидерландов. Туда стекаются цветы уже со всего мира. Кения, Эквадор, в том числе европейский рынок выращивается, попадает на аукцион. На аукционе покупается, везется в Беларусь и в другие страны. Летась Беларусь імпартавала амаль 900 мільёнаў сцяблін кветак і прыблізна столькі ж экспартавала ў Расію. Агульны кошт гэтых аб'ёмаў на галандскай кветкавай біржы амаль 400 мільёнаў долараў. Вывучаючы статыстыку імпарту і экспарту кветак, журналіст выдання навіны.by Алесь Ярашевіч, які ініцыяваў наше супольнае расследаванне, заўважыў дзіўную рэч. Беларусь купляе кветкі па 36 цэнтаў за штуку, што прыблізна адпавядае сусветным коштам. А вось прадае іх наша краіна ў Расію па 8 цэнтаў за штуку. То бок у 4 разы танней, чым купляе. У меня ўзнікла пытанне, як можа існаваць такі бізнес, калі ты траціш больш грошай на пакупку кветак, чым зарабляеш на іх збыце. Як доўга можна пратрымацца, да? Это просто стратны бізнес. Я тады падумаў, што тут штосьці неладнае, я пачаў збіраць інфармацыю. А гэта азначае некалькі рэчаў. Па-першае, з краіны на гэтай схеме вывелі летась амаль 300 мільёнаў долараў валюты. Бо на імпорт кветак выдаткавалі 370 мільёнаў долараў, а ад іх экспарту ў краіну паступіла толькі 85 мільёнаў. Па-другое, гэта азначае, што скарбонка не толькі не атрымала з гэтай схемы ніякіх падаткаў, але і вызваліла ад падаткаў сотні мільёнаў долараў іншых доходаў гэтых рээкспарцёраў. Як жа працуе гэтая схема на практыцы? В Беларуси существует аж 200 компаний, которые президентом освобождены от уплаты НДС, но они были созданы для того, чтобы помогать, допустим, белорусским предприятиям, да, но, к сожалению, начинали злоупотреблять, и как это выглядит, то есть
она платится, она в районе 5%, но НДС освобождены. Іншымі словамі, калі кветкі завозяцца ў Беларусь, прадпрымальнік павінен заплаціць з гэтага 5% мыта і 20% падатку на дададзеную вартасць. Яшчэ 18% ён заплаціць з прыбыткаў і яшчэ 13% падатак на дывідэнд, каб законна вывесці грошы з фірмы і пакласці іх сабе ў кішэню. На практыцы ж з гэтага ўсяго рээкспарцёры плацяць толькі 5% мыта. Прыбыткамі і дывідэнтамі не дзеляцца з дзяржавай увогуле. А падатак на дададзеную вартасць яны плацяць у Расіі, прычым у 5 разоў ніжэйшы, дзякуючы заніжэнню экспартных коштаў. Карыстаюцца такой дамовай, якая складзена з пастаўшчыкамі кветак з Галандыі, напрыклад, і там пазначана, што паводле гэтага і дамовы ці дадатка да дамовы іх ёсць магчымасць рабіць зніжкі на кветкі да 90%. Калі гэтыя кветкі прыязджаюць у Расію, трэба плаціць гэты ўвазны НДС, і атрымліваецца такая карціна, што кветка, якая, напрыклад, на ўваходзе каштуе $1, там яна ўжо каштуе 10 центаў. Адмыслоўцы адзначаюць, мытнікі маюць спецыяльныя зборнікі, якія арыентуюць іх у рэальных коштах дэклараваных тавараў. Выяўляць фіктыўнае заніжэнне вартасці продажаў іх наўпроставы абавязак. За датрыманнем закону кантралюючыя органы сочаць у выпадку звычайных грамадзян ці прадпрымальнікаў. Кветкавыя ж магнаты відавочна асобная каста, на якую агульныя законы і абавязкі плаціць падаткі не распаўсюджваюцца. Калі, напрыклад, я бізнесмен, хачу таксама ўвозіць кветкі, а потым іх перапрадаваць у Расіі, то мне гэта проста не дадуць зрабіць. Як гэта выглядае? Гэта выглядае наступным чынам. Паводле гульцоў ты прыязджаеш, значыцца, на мытню, растамажвацца, і табе трэба зрабіць фітасанітарны сертыфікат рээкспартны. Табе яго будуць замест 3 гадзін рабіць 3 дні, а можа тыдзень. І гэтыя кветкі ў цябе ўжо проста завянуць. І там адзін раз табе робяць 3 дні альбо тыдзень, другі раз, і ты проста разумееш, што табе не дадуць займацца гэтым бізнесам. Дзякуючы пазбяганню бальшыні падаткаў, беларускія рэкспарцёры прапануюць у Расіі кошты ніжэй за рынок, а потым вязуць частку гэтых кветак прадаваць назад у Беларусь. Наживаются конкретные люди. Государство белорусское теряет деньги. Просто теряет. Причем, по нашей оценке, государство на таможенной пошлине, где-то на НДС, 17 миллиардов рублей теряет ежегодно. Из этого НДС миллиардов 6-7 ваших. Кому это все в карман идет? Там 2-3 человека, которые прикрываются, мягко говоря, извините, на мой взгляд, это воришки такие. Беларускія і расійскія вытворцы ды звычайныя імпарцёры, якія плацяць са сваёй дзейнасці падаткі, звярталіся ў адпаведныя кантрольныя ведомствы з просьбамі абараніць іх ад стратаў, спрычынённых несумленнай канкурэнцыяй, але безвынікова. І так, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага доследу? У Беларусі існуюць буйныя аптавікі, якія пераганяюць транзітам на ўсход мільёны кветак, а потым вязуць іх назад у Беларусь. Бізнес квітнее за кошт уходу ад выплаты падаткаў як у Беларусі, так і ў Расіі, ад чаго церпяць і айчынныя вытворцы, і непрывілеяваныя імпарцёры. Хто ж стаіць за гэтым квітнеючым бізнесам на фоне агульнаэканамічнага заняпаду? Як яны атрымалі свае прывілеі і куды дзяюць заробленыя мільёны? На сайце Менгарвыканкаму найбуйнейшымі дастаўцамі кветак у Беларусь пералічаныя такія кампаніі, як Logix, Global Custom і Gas Venture. У жніўні 2019 года дзве з іх, Logix і Global Custom, фігуруюць у зводках Рассельгаснагляду. Кветкі, якія названыя фірмы везлі з Менску ў Расію, прыпыняюць у Смаленску. Таварыству абмежаванай адказнасці «Альфа-Транс-Тэрмінал» спецыялістамі ўправлення Раслехаснагляду ў Бранскай і Смаленскай вобласцях не дазволены ўвоз свежых ружаў. Кветкі паходжаннем з Эквадору прызначаліся для аднаго са смаленскіх гаспадарчых суб'ектаў. Экспарцёр таварыства з абмежаванай адказнасцю «Logix», горад Менск. У тыя самыя зводкі, але раней, напрыканцы 2018-го, трапіла яшчэ адна беларуская арганізацыя – Белмытсервіс, якая везла ружы ў Маскву. То бок рээкспартам кветак, апрача 3 названых прыватных фірмаў, займаецца яшчэ і дзяржаўны лагістычны аператар.
Апошняе на умовах ананімнасці нам пацвердзіла яшчэ некалькі крыніц. Фірма Global Custom была створаная ў верасні 2015 года і ўжо працавала па вышэй названай схеме. У 2017 годзе ў Расіі груз гэтай фірмы затрымалі з кантрабанднай брэндавай вопраткай, якая па паперах ішла як тканіна. Завозілася яна не напрамкі праз Украіну, а праз Польшчу, Літву і Беларусь. У Каўнасе афіляваная лагістычная фірма Levis Terminals выдавала дадатковы пакет дакументаў, па якіх фура вязе не вопратку, а тканіну. Таму што тканіна мае меншую мытную стаўку і значна меншы кошт, з якога і вылічваецца размер мытнага падатку. На кожнай фуры вопраткі пад выглядам тканіны эканоміцца каля $50 000. Пасля такой эканоміі вопратка часта з Расіі завозіцца ізноў і трапляе на беларускія паліцы. Затрымаўшы партыю такой вопраткі, Масква накіравала Менску прэтэнзію. Адбыўся суд, аднак пакаралі ўваганне уласнікаў лагістычнай фірмы Global Custom, якая набывала вопратку, размытнёўвала яе, здымала вяршкі, а пакаранымі апынуліся уласнік і кіроўца машыны. Раней, па сутнасці, была адна кампанія, якая называлася Global Custom, і ўладальнікамі гэтай кампаніі былі і з'яўляюцца Ганна Хмелевская, грамадзянка Украіны, і грамадзянка Беларусі Ганна Пушкарова. Не так давно адбылася такая рэарганізацыя ў гэтай структуры. Была створана кампанія Global Custom Management. І новымі ўладальнікамі гэтай кампаніі сталі Александр Романовскі і Евген Жоўнер. Александр Романовскі валодае долей у кампаніі «Юранекс Бяспека». Яго партнёрам па бізнесе з'яўляецца былы прэс-сакратар КДБ Дмітрый Пабяржын. Ім належыць па 38% ў статусным фондзе. Яшчэ 24% належыць клубу вялікага спорту. Асноўны від дзейнасці якога – гандаль малюскамі ды крэветкамі. Global Custom Management валодае 75% ў кампаніі «Белгеапошук». Астатняя чвэрць належыць дзяржаўнаму прадпрыемству «Белзамежгандаль», якое падпарадкоўваецца кіраўніцтву справамі прэзідэнта. Мы понимаем так, что они крышуют контрабанду. Дело в том, что контрабандная отрасль в Беларуси государственная. Пункт мытнага афармлення Global Custom у сваю чаргу знаходзіцца ў гандлёва-лагістычным цэнтры «Белмытсервіс», у адкрыцці которага прымаў удзел Віктор Шейман. Некалькі крыніц пацвердзілі нам сувязь Global Custom і Виктора Шеймана. Их крышуют управление делами президента. Я обеспечиваю документами государственного образца. Вот в чем дело. Санитарные врачи, главное здесь связующее звено вот государства и этих вот фирм. Это отрасль, там работают тысячи людей, а то десятки тысяч. Грузовики ходят, транспорт и так далее. То есть она дает доход. У адным будынку з офісам Global Custom Management знаходзіцца фірма Bremina Group, чыім мытным прадстаўніком з'яўляецца Газ Венчур. Але сама яна месціцца ў Аршанскім раёне, які Александр Лукашенко вызваліў ад падаткаў. Газ Венчур яшчэ адна фірма, якая адзначылася рээкспартам кветак, якую расійскія мытнікі раней разам з Global Custom абвінавачвалі ў пастаўках санкцыёнкі. Есть склады, и их огромное количество. Вокруг Москвы опоясано все сложными базами, складами и так далее. Огромный рынок, конечно. Они посредники, это посреднический бизнес. Он идет, они зарабатывают на этом деньги. Уласнага сайту ў Газ Венчур няма, але кантакты на сябе, якія гэтая фірма указвае для дзелавых партнёраў, гэта кантакты Bremina Group. Саўладальнікамі Bremina Group з'яўляюцца Алексей Алексин, Миколай Верайбей і Александр Зайцев. Уладальнікі Газ Венчур – кіпрыёцкая кампанія Mail Limited і Feloren Limited. Абедзвюмі імі кіруе літоўская фірма Любен. Кампанія мае прадстаўніцтвы ў Галандыі, на Кіпры і ў Вільні. Акрамя таго, на кватэры Алексіна ў Вільні зарэгістраваная кампанія «Паралама», якой валодаюць галандскі фонд «Паралама Шыхтінг» і кіпрыёцкая кампанія «Тенолет», якой таксама кіруе Любен. І яшчэ адна фірма Алексея Алексіна «Лексі Венчурес» належала фірме «Эмбер Инвестмент», і ёй таксама кіруе Любен. Если бы, допустим, этих компаний не было, то государство точно больше бы зарабатывало. В разы. Это интересанты частные лица, не государство. А если государство, тогда кто эту схему придумал, ну извините меня, дурак. У нашым мінулым выпуску мы распавядалі, як партнёр Алексея Алексина па Bremina Group, былы памочнік Віктора Лукашенка Александр Зайцев таксама карыстаецца паслугамі офшорнай Любен.
Мне сейчас белорусская экономика напоминает чем-то экономику 90-х годов в Российской Федерации. У нас были там всякие Афганвесты, какие-то там инвалиды, там якобы инвалиды, а на самом деле это такие мафиозные структуры, которые были освобождены от таможенной платы пошлины и сделали состояние в свое время. Потом это все прикрылось. Уже лет 20 этого нет, а здесь в Беларуси это возникло. Менавіта пад абслугоўванне кветкавых плыняў і быў задуманы 2 гады таму праект асаблівай эканамічнай зоны Бремена-Орша. Ёсць планы стварэння кветкавай біржы для працы праз яе на рынкі рэгіёну. Плануецца ажыццяўляць перавалку не толькі замежнай кветкавай прадукцыі, напрыклад, з Эквадору, але і кветак айчынных цяплічных гаспадарак. Наступная фірма рээкспарцёр «Логікс». Сярод яе заснавальнікаў сын Александра Шакуціна і «Спамаш», якое з'яўляецца дылерам Амкадору ў Беларусі і належыць Шакуціну старэйшаму. Сам Александр Лукашенко неаднаразова падкрэсліваў лаяльнасць Шакуціна. Апошні быў заўважаны і на таемнай інаўгурацыі. Што праўда, у самім «Логіксе» нам сказалі, што гэтым бізнесам больш не займаюцца. «Логикс» сейчас только восстанавливает статус уполномоченного оператора. Был у него аннулирован 3 января, поэтому мы сейчас никакими там цветами, ничем в моменте, мы сейчас этот год не занимаемся. То есть, понимаете, но раньше занимаюсь, но я же не буду говорить за то, что там было до меня. То же самое нам заявили и у Гасвенчур, и у Global Custom. Мы цветами не занимаемся. Не занимаемся. В основном у нас фронт. Просто нам говорили, что занимаетесь. Насколько я знаю, нет. Мы не занимаемся. Просто была информация вот и там в Росхознадзоре, что вы возите цветы. Вы оставьте свой телефон, пожалуйста. Дайте. Это, конечно, маловероятно. Можно? Нет. Ну, я уточню информацию, я сегодня с вами свяжусь. Ранее российские Минпромгандлю и Федеральная мытная служба отказали нам, что ведаюць про названую схему, але каментаваць яе не будуць. Тым не менш, наши крыніцы на рынку сцвярджаюць, што за тыя месяцы, што мы расследовали гэтую тэму, Global Custom и Газвенчур перасталі займацца рээкспартам кветак. Бо, маўляў, перад самымі прэзідэнцкімі выбарамі ў Беларусі расейцы закрылі гэтую схему у сувязі з несяброўскай рыторыкай Александра Лукашенкі. Адвакаты рээкспарцёраў аргументуюць, што хоць яны і пазбягаюць часткі падаткаў, але даюць працу беларускім транспартнікам і лагістам, якія перавозяць кветкі праз нашу краіну. Бо, маўляў, калі б не было падатковых ільготаў, не было б і такога масавага транзіту. Дастаўцы б ехалі ў Расію праз больш прадказальную Прыбалтыку. А дзякуючы кветкаваму буму, Бремена Груп пабудавала спецыялізаваны тэрмінал у Оршы, які, мяркуецца, дасць імпульс прамысловаму развіццю гэтага рэгіёну і створыць дадатковыя працоўныя месцы. Згодна з нашымі падлікамі, аднак, недабор падаткаў на гэтым бізнесе шматкроць большы, чым выгады, якія атрымлівае дзяржава. Што праўда, рээкспарцёры сцвярджаюць, што імпартны кошт кветак штучна завышаны, каб адпавядаць мытным зборнікам, паводле якіх плацяцца пошліны. А насамрэч кветкі нібыта імпартуюцца значна танней, чым экспартуюцца, і прыбыткі дэкларуюцца ў Беларусі. Але доказаў гэтаму нам не паказалі. Між тым, статыстыка коштаў амстэрдамскай кветкавай біржы адпавядае тым, па якіх Беларусь імпартуе кветкі. То бок доказаў, якія празвеялі падазрэнні ў хаванні прыбыткаў ад бюджэту, няма. Итак, что мы высветлили по выніках нашего расследования? Некалькі структураў, заніжаючы мытныя кошты рээкспартаваных букетаў, сыходзяць ад падаткаў на сотні мільёнаў долараў. Церпіць ад гэтага бюджэт, то бок паслугі, якія дзяржава аказвае насельніцтву, і прадпрымальнікі, якія ў адрозненні ад рээкспарцёраў выплачваюць падаткі і заробкі. Звышпрыбыткі ідуць дзелкам затачэння Александра Лукашэнкі і адстаўным сілавікам. І хаця на сённяшні дзень гэтыя схемы, магчыма, прыпыненыя, факт іх існавання дэманструе устойлівую тэндэнцыю. Беларускія ўлады адну за другой бяруць галіны айчыннай эканомікі і ствараюць буйнамаштабныя схемы па вываду грошай праз структуры затачэння Александра Лукашэнкі. І чым горшая сітуацыя з эканомікай, тым актыўней выпампоўваюцца сродкі. Новое расследование Белсату у программе «Давайте разбираться» вы можете поглядеть так само на Smart TV и у группах Белсату на YouTube да социальных сетках.